неяк вярнулася да паэзіі, хаця ўжо доўгі час не пісала. І я думаю, што гэты верш укладзена. Адысея быў яе пазыўны. Калі па дарожжы дадому спыніў неспадарожны аскепак гранаты краіны, што акупавала дом Марыі. Пачуваюся каліпсо, якая імкнулася яе утрымаць у пячоры, поўнай цудаў, сярэднявечных, аксамітных, бо Прага, яна ж чароўная. Марыі ж голас шаптаў, што яе шлях дадому ляжыць праз смерць ворага і вяртанне шляхце гонару. І паўглухая шэпт той чула. Я хачу верыць, што ў момант паранення яна адчула, як вяртаецца дадому першай ваяркай у гісторыі Новай Беларусі.